Усім прывітанне, мяне зовут Тацяна Дзямчук і гэта выпуск праца роздумы. Рубрыка праца роздумы, калі вы тут са мной нядаўна, гэта мае пэўныя роздумы, як гэта не странна, пра розныя аспекты адносін на працы, адносін з працай і увогуле такі псіхалагічны фундамент таго, што адбываецца ў нашым працоўным жыцці. І сёння першы выпуск у 26 годзе. І тэма у нас сёння такая, мне падаецца, досыць гарачая, таму што калі пісала на LinkedIn, я сабрала, для мяне гэта так, какую-то колькасць прям каментароў пра тое, што людзям адгукаецца тое, што пішу. І я на LinkedIn напісала пра тое, што калі мне кажуць, што каманда сямейнага тыпу ці мы каманда як сям'я, мне заўсёды хочацца спытаць, яна дысфункцыянальная ці функцыянальная. І насамрэч часта я буду чуць, хутчэй за ўсё, ці не чуць, а хутчэй за ўсё гэта будзе пра другое. І ў каментарах мяне вельмі ў гэтым падтрымалі. І таму я хочу трошки больш разгорнута паразмаўляць пра тое, што чаму сямейная атмасфера ў камандзе можа быць досыць небяспечнай. І ўвогуле, я калі думала пра назву, то можна было б, канешне, больш клікбейтна сказаць, што што это red flag і так далее, але пачаць я ўсё ж такі хачу з таго, дзе гэта можа быць нармальна. Але перш-наперш дам трошки кантэксту пра сябе, хто мяне не ведае ці не ведае ўсяго майго бэкграунду і чаму я пра гэта размаўляю і чаму гэтая тэма мне досыць блізкая, таму што я да таго, як я пачала цалкам ужо працаваць менавіта ў галіне псіхатэрапіі, я 8 год працавала ў HR у розных кампаніях на розных пазіцыях. У мяне была каманда, я была і бізнес-партнёрка, і лідом, таму я наймала і сама праходзіла сумоўе іх. Карацей, мне падаецца, што я пабыла з розных бакоў у розных камандах. Я не працавала ў карпарацыях, але багата людзей нават у гэтым падкасці, как-то у мне шмат досведу камунікацыі з людзьмі з розных кампаній. Таму нешта пра гэта ведаю. Буду са свайго досведу нават штосьці распавядаць. І, дарэчы, канешне ж, буду прыводзіць прыклады, без імёнаў, і все совпадения случайны, калі што. Так вот, я калі сустракаю такую фразу, і прычым мне падаецца, зараз гэтага стала ўжо трошки менш, ці можа быць я выпала з кантэксту, пра тое, што мы тут як сям'я, ці у нас тут сямейная атмасфера, ці ой, слухай, я са сваёй камандай, у нас такія вельмі блізкія адносіны, як у сям'і, мяне гэта заўсёды насцярожвае. Вот. Насамрэч, мне заўсёды хочацца пытаць, а што ты тут маеш на ўвазе, ці а як гэта? Таму што відавочна, каманда гэта не сям'я, праца гэта не сям'я, таму адкуль узнікае гэтая ідэя, што каманда і ці кампанія гэта сям'я. І насамрэч, калі я так запытваю, ці што я чула, насамрэч там гаворка можа ісці пра то, што там у нас ёсць пэўныя традыцыі, ці мы адзін аднаго падтрымліваем, ці у нас вельмі такія чалавечыя адносіны, ці мы так даўно працуем, і мы там ведаем адзін аднаго, сем'і адзін аднаго, і таму мы як сям'я. І тут насамрэч, нічога дрэннага няма. Проста адзінае, што сапраўды шмат з якіх гэтых прыкметаў гэта проста прыкмета не то чтобы сям'і, а нармальных чалавечых адносін. Вот. Але у гэтым выпадку насамрэч, як сям'я, я нічога дрэннага, калі чэсна, у гэтым не бачу. У чалавека можа быць просто такое, не хапае эпітэтаў, каб нешта апісаць, і таму ён напісвае гэта у яго ў сям'і ўсё было так все адзін аднаго любілі, блізкія адносіны былі, добра ставіліся, і в кампаніі тое ж самае, і таму такое ідзе параўнанне. Насамрэч, у гэтым нічога дрэннага няма, і таму я не магу сказаць, што это калі кампанія ці каманда кажа, ці менеджер гэтай каманды, што мы як адна сям'я, што гэта прям 100% какой-то рэдсцяг, бежыце адтуль. Не, трэба ўсё праясняць. Але ўсё ж такі, чаму я падымаю гэтую тэму і чаму нас так можа быць трыгерыць гэта, таму што насамрэч вельмі часта это какая-то херня, ребята. Калі кампанія ці каманда, што там нешта як у сям'і. Чаму? Таму што звычайна не ўсё не заканчваецца толькі традыцыямі ці чалавечымі адносінамі ці чымсьці яшчэ. Гэта хутчэй больш пра адносіны, і сапраўды я вельмі часта назірала і назіраю зараз па гісторыях кліентаў, па
Ну, в гісторыях маіх сяброў, гасцей гэтага падкасту, што ў кампаніях можа назірацца сапраўды такая дынаміка адносінаў вельмі падобная на такую дысфункцыянальную пэўную дынаміку ў сям'і. Вот. І, напрыклад, што гэта можа быць? Каманда чакае там ад свайго менеджера вялікага клопату, ці там менеджер супер гіперапекаючы, ці лаяльнасць становіцца важнейшым фактарам за прафесіянальнасць і крытэрам адзнакі іх і так далей, што там лаяльнасць, сяброўства і што пачынаецца такая сціранне гэтых межаў. Напрыклад, канфлікты не выносяцца там за межы каманды і так далей, вельмі складана палажыць KPI, напрыклад, на нейкія адносіны. І вот это вот, па сутнасці все гэта пра сціранне пэўных межаў і пра тое, што не адбываецца нейкай не так скажу, не то што не адбываецца, а то што адбываецца гэта блытаніна з ролямі. Вот. І насамрэч я яшчэ папрыводжу потым прыкладаў, але я хачу зараз больш сказаць пра таму, чаму такая дынаміка ўвогуле ўзнікае. І насамрэч тут введу, напэўна, 2 ці 3 паняцці і патлумачу, можа быць, дарэчы, у рамках гэтага падкаста, што такое закрыты гештальт. Вот. Насамрэч мы усе маем пэўныя незавершаныя гештальты. Гештальт гэта як нешта цэласнае. Это калі, напрыклад, патрэба, вот там я не ведаю, я раззлавалася на сваю маму, я ёй гэта высказала і, в прынцыпе, атрымала нейкі там водгук, і потым это асіміліравала, і па сутнасці ўсё как бы нармальна, да? То бок была патрэба там адстаяць свае межы ці высказаць сваю фу, я гэта зрабіла, і как бы все спакойна далей пашлі жыць гэта жыццё. Ці, напрыклад, я хацела сказаць, што мне штосьці не падабаецца, я гэта сказала, і далей пашлі жыць гэта жыццё. Это прям супер как-то спрошчана. Вот. Але вельмі часта ў нашым жыцці так не адбываецца па розных прычынах. У кожнага з нас ёсць пэўныя незавершаныя гештальты, ёсць сорваныя, прерваныя пэўныя нашыя патрэбы. І таму любы гештальт імкнецца да свайго завершання. І, собственно, напрыклад, любая патрэба, яна хоча быць рэалізованая. Самый просты это вот калі я хочу ў туалет, я іду ў туалет, как бы это становіцца невыносным, напружанне становіцца невыносным. Усё тое ж самае з как бы больш такімі тонкімі эмацыйнымі сацыяльнымі патрэбамі. Напрыклад, калі я хочу прызнання, мяне будзе вельмі шмат напружання ў гэтым месцы. Калі я не змагу задавальніць гэтую патрэбу, я буду рознымі перападвыпертамі гэтае напружанне неяк здымаць. Как бы, тут зараз, напэўна, вельмі таке как-то абагульнена сказала, але спадзяюся, што вы не будзеце супер страгі да мяне ў гэтым моманце, і спадзяюся, што гэта было зразумела. Так вот, што адбываецца на працы? Мы все со сваімі какими-то незавершенными адносінамі, со сваёй какой-то внутренней дынамікай прыходзім у месца, дзе ёсць іерархія, дзе есть пэўная залежнасць, таму што ёсць как бы статус, ёсць бяспека, грошы, мы залежны ад працадаўцаў, працадаўцы ў нейкай ступені залежны ад нас, і это важна разумець і прымаць. І калі кожны імкнецца стаць супер незалежным, гэтага как бы нічога не будзе, никакого супрацоўніцтва. Трэба важна прызнаваць пэўную сваю залежнасць і как бы з гэтым далей штосьці рабіць. Вот. Это таксама такой яшчэ адна нататка для менеджераў. Вот, калі ласачка, забірайце пра то, што прызнаваць сваю залежнасць. Это вельмі важна. Далей. Каманды і кампаніі гэта пэўнае ідэальнае месца, каб нешта дагуляць, іграць. Так вот, як я ўжо сказала, кампанія і каманда гэта ідэальнае месца, таму што ёсць іерархія, ёсць залежнасць, ёсць пэўная ралевая структура, ёсць фігуры ўлады, і это ідэальнае месца, каб дагуляць гульні, которые былі недагуленыя, асабліва ў дзяцінстве. А мы вельмі часта гэта робім у адносінах, і гэта не дрэнна, просто важна гэта ўсвядомліваць, каб гэта не стала драматычным у нашым жыцці. Якія гульні мы можам дагуліваць? Пра гэта скажу трошкі пазней, а яшчэ ўведу такое паняцце, мне падаецца, в каком-то з падкастаў сваіх я пра гэта казала, пра пераносы і праекцыі. Так вот, праца — гэта ідэальнае месца для нашых пераносаў і праекцый. І, собственно, перанос, напрыклад, што гэта такое? Это псіхааналітычны тэрмін. Гэта, напрыклад, калі, умоўна кажучы, мой босс, мой менеджер пачынаю спрымацца як мой бацька, маці, я пачынаю штосьці падобнае адчуваць, ці наадварот, я пачынаю ставіцца да сваіх падначаленых, як да дзяцей. Это ўжо такія какие-то пераносныя гісторыі. Вот. Таксама, умоўна кажучы, мой менеджер можа ставіцца да мяне як дзіця, і у мяне можа, как бы, я магу яго не ўспрымаць як бацьку, але у мяне можа быць такі контрперанос, потому што да мяне нехта так ставіцца, і у мяне могуць узнікаць
какие-то такія пачуцці ў адказ. Вот. І собственно праекцыя гэта калі мы пераносім, ну, это такі абарончы механізм нашай псіхікі, калі мы нешта ўспрымаем, яна бывае розных відаў, але пра гэта мы сёння не будзем. Мы, напрыклад, праецуем пэўны свой досвед. Напрыклад, вот у мяне была злая мама, я бачу штосьці падобнае ў сваёй кіраўніцы і как бы стаўлюся да яе преднамерена зло, і гэта вельмі часта абсалютна неўсвядомлена, как бы все пакутаюць ад гэтага. Вот все, да, про гештальт рассказала, про пераносы рассказала, про проекции рассказала. И что пачынаецца в компаниях и в командах? Пачынаюцца такія сцэнары просто пачынаюць гуляцца. Напрыклад, як я казала раней, трошкі прыкладаў, вот гіперапякаючы менеджер ці менеджерка. Напрыклад, да, кіраўнік, які ўсё кантралюе, які заўсёды дапаможа, ратуе ад наступстваў, абараняе, прям, знаете, такі пад крылышка сваё бяруць, пад парасон свой бяруць, вельмі ім цяжка ў самастойнасць пэўную адпусціць. Типа класны менеджер, супер, вау, але насамрэч гэта спрыяе і адветнай агрэсіі. Напрыклад, калі хтосьці з каманды вырашае, напрыклад, пакінуць каманду ці кажа, што яму штосьці не падабаецца. Гэта, ведаеце, это как мама, которая вот «я же тебе столько давала, я же тебя растила, да как ты мог?» Да, то бок сепаравацца там немагчыма, і ну, это все как бы спрыяе таму, што каманда будзе інфантылізавацца, будзе фрустраваная дастаткова, роста там не будзе, ну, карцей. Нічога хорошага. Вот. А калі, напрыклад, вы супрацоўнік, который схільны да таго, каб за вас там, да, прям клапаціліся, ну, таксама будзеце перажываць вельмі моцную фрустрацыю, калі будзеце чакаць гэтага ад менеджера. Вот. Ці, напрыклад, другі прыклад, што становіцца такая сіблінгавая канкурэнцыя, што мама ці тата, да, менеджер, босс или менеджерка, кагосьці любяць больш, а кагосьці любяць менш, і там паміж, да, вот как бы супрацоўнікаў пачынаецца такая сіблінгавая канкурэнцыя. Чаму я кажу сіблінгавая? Таму што ну, как бы канкурэнцыя в прынцыпе можа быць і так, але калі там пачынаюцца прывязвацца какие-то пачуцці, ну, типа, ну, вот эти вот адчуванні какой-то хрені адбываецца. Ну, вот вроде няма за што канкураваць, а мне вот как-то неутульна. Вот. Зноў такія, да, в гэтых двух выпадках полностью сціраюцца межы, становяцца непразрыстыя крытэры, становіцца такі падазронасць, можа нават параноя развівацца. Ну, карцей, как бы, да, дынаміка там можа быць досыць такая дрэнная. Вот. І звычайна это такія становяцца сузалежныя адносіны, і людзям адтуль вельмі складана сысці, а менеджерам вельмі балюча звальняць, і, короче, прям няма тут выйгрышаў прайграшых, тут няма дрэнных і добрых, тут ёсць проста усе, каму прям боляча і непрыемна. І гэта, вяртаючыся ўсё ж такі, што гэта пра бізнес, то бізнесу это, ну, зусім неэфектыўна. Вот. Собственно, какие яшчэ могуць быць тут прыклады? Там, да, бацька, маці, сіблінгавы я сказала. Ну, это такія, насамрэч, самыя звычайныя. Просто, умоўна кажучы, можа быць мама вельмі знецэньваючая. Напрыклад, вы прыходзіце ў каманду і вельмі хочаце каму-то спадабацца, а там жанчына, которая вот просто вас будзе абесцэньваць, вы будзеце вельмі старацца, она вас будзе абесцэньваць, і этот сцэнар, напрыклад, калі у вас там было штосьці падобная дынаміка ў сям'і, ну, сцэнар будзе просто бесканечную колькасць разоў праігрывацца. І штука ў тым, што мы несвядома імкнемся завяршаць гештальты, і таму, как это, не хочу зараз такое какое-то магічнае мысленне тут прыплетаць, але насамрэч нашы патрэбы спрабуюць задавальніцца, і таму мы несвядома шукаем якраз такі такіх кіраўнікоў, яны нам чымсьці падабаюцца. Мы шукаем сабе такіх супрацоўнікаў, такіх, которые таксама нам чымсьці вельмі падабаюцца, каб сапраўды завяршаць і дагульваць свае гульні. І насамрэч не тое, што вот это все так катастрафічна, просто калі дадаваць у гэта ўсё ўсвядомленасць, то можна просто гэта заўважаць і это прекращаць рабіць. Да, гэта можа быць непрыемна, боляча, гэта можа быць сорамна, але насамрэч ні да чога добрага гэта ніколі не даводзіць, акрамя вялікай фрустрацыі, болю і гэтак далей. Вот. Чым гэта ўсё ўвогуле шкодна ў доўгатэрміновай перспектыве? Хаця ўжо, мне падаецца, я тут дастаткова напужала про то, што это прыводзіць да выгарання,
губляюцца межы, ад гэтага становіцца шмат злосці і пасіўнай агрэсіі. Потым вельмі там складана адстойваць, таксама звязана з межамі, свае пэўныя інтарэсы. Вельмі шмат сораму і пачуцця правіны ўзнікае ў такіх камандах, у любых, да, у кожнай з ралей. З'яўляецца как бы такі страх там, да, быць дрэнным, быць нейкім выключаным. А калі там траўма отвержения, то ну типа прям совсем беда. Вот. Таму што з гэтым усім рабіць? Па-першае, ребята, усвядомліваем, якія маркеры таго, што что-то у вас там за дынаміка какая-то праігрываецца. Першае, у вас реально можа быць адчуванне, што что-то не так. Сур'ёзна, калі вам падаецца, вам не падаецца. Пачуццё правіны перад сваім менеджерам ці перад сваім працаўніком. Калі з'яўляецца такое пачуццё правіны, хаця вы нічога дрэннага па факту не зрабілі, умоўна кажучы, захацець звольніцца — это нармальнае жаданне. Асабліва там, да, калі вы там не падстаўляеце нікога і так далей. Калі вам проста вы адчуваеце правіну, што вы хочаце сысці з кампаніі там перад сваімі кіраўнікамі, гэта ўжо не ок. Калі вам сумна просто, што вы хочаце зайсці, гэта, ну, как бы нормально. Правіна, ну, мне падаецца, не очень нормально. Хотя, я вот зараз подумала, могут быть какие-то выключэнні. Ну, давайте все-таки неяк так абагульняюча скажу. Таксама, калі вы адчуваеце сябе, ведаеце, часта знаходзіцеся ў нейкай трывозе, што вам незразумела, знаете, калі няма межаў, становіцца прям незразумела, як дзейнічаць, да? Няма нейкіх стандартаў, ну штосьці вот какие-то двойныя стандарты, ну вот как это, все падыходзіць, дарэчы, под маё опісанне, што хрень какая-то адбываецца. Вот. Калі вам падаецца, што вы неяк змяншаецеся, ці наадварот вам падаецца, што ўсе вашыя падначаленыя какие-то дзеці, што яны там не змогуць штосьці зрабіць. Вот. То бок это все можа быць крытэрамі таго, што адбываецца некая такая сямейная дынаміка і не супер, которая не супер адэкватна таму, што ўсё ж такі гэта праца. Вот. Таму перш-наперш заўважайце свае пачуцці. Вот пачуцці, яны не хлусяць. Вот. Потым можна паспрабаваць паўсвядомліваць, в какую гульню вы гуляеце зараз, хто вы зараз. Это можа быць мой любимый трохкутнік Карпмана, там, да, агрэсар, дзіця кажу, агрэсар, ратаўнік і ахвяра. І, дарэчы, ну, как бы трохкутнік Карпмана — это таксама в сем'ях прям частая гісторыя. Вот. І сапраўды вяртаць сабе факт таго, што гэта праца і якія там павінны быць межы. Вот. Таму што гэта сапраўды, асабліва калі ёсць пэўная ўразлівасць, калі ёсць пэўны досвед, калі ёсць пэўны досвед дысфункцыянальнасці ў сям'і, мы на працы можам гэтага сапраўды не заўважаць і трапляць в какой-то, ну, в какие-то прям гульні, которые нікому па-чалавечы не прыносяць карысці. А для бізнеса, тут я ўжо звяртаюся, калі раптам тут мяне слухаюць уладальнікі бізнеса ці людзі прыбліжаныя да бізнесу. Калі вы заўважаеце такую дынаміку ў вашых камандах, то вельмі раю пачынаць з гэтым штосьці рабіць, запрашаць спецыялістаў, которые змогуць гэта неяк так разруліць, што ж тут. Вот. Ну і, канешне ж, псіхатэрапія. Я адэпт, запрашаю вас да сябе ў асабістую тэрапію. Я люблю працаваць з бізнесамі таксама, менавіта как групавы фасілітатар. Я читаю лекцыі, звязаныя з псіхалогіяй бізнесу, і, канешне ж, буду рада пасупрацоўнічаць. Дзякуй вялікі за праслухоўванне гэтага падкасту і беражыце сябе і свае бізнесы.